ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Сёння я прапаную паговорить. Про хвост! Кася, ты чаго? За што мяне прахвостам назвала? Я нічога дрэннага не зрабіў. Ой, не могу! Якія вы смешныя! Нічога смешнага не бачу. Я прахвост. Зараз як пакрыўджуся. А яшчэ разумнік. Лесик, супакойся и давай успоминать. Ты сказал, сёння прапаную поговорить. А ты мяне перапыніла і прахвостам назвала. Чакай, Лесик, думаю, мы просто Касю неправильно зразумелі. Ой, ну, нарэшце. Я прапаную сёння поговорить про хвост. Дакладней, про дзіўныя хвасты рэкардсмены, якія сустракаюцца ў жывёльным свеце. А, вось ты пра што. Сябры, каб не было непаразуменняў, перш чым пакрыўдзіцца, папрасіце паўтарыць. Што вам сказалі? Так, а то хтосьці няправільна пачуў і дадумаў, чаго не гаварылі. Кася, прабач, я больш не буду крыўдзіцца без прычыны. Добра, прабачаю. Цудоўна, што вы не пасварыліся. Малайцы! А зараз, як я і прапанавала, пагаворым пра дзіўныя хвасты. З каго пачнём? У каго жыве самы дзіўны хвост? Прапаную пачаць з самага доўгага хваста ў свеце. Як вы лічыце, хто яго уладальнік? Кася, калі ты маеш на ўвазе млекакормячых, то самы доўгі хвост мае жырафа. Ого, у гэтых жывёл вельмі доўгая шыя. А вось пра хвост я не ведала. У жырафы сапраўды хвост рэкардсмен. Ён можа быць даўжынёй цэлых 2,5 метры. Нішто сабе, ад падлогі да столі. Ну, здзівіла, Кася. А я думаў, Кася, ты пачнёш з самага прыгожага хваста. Не, гэта вельмі лёгка. Усе ведаюць, што самы раскошны хвост у паўліна. А ці ўсе ведаюць, што хвост вер носяць толькі самцы паўліны? Гэта несправядліва. Дзяўчынкі павінны быць больш прыгожымі. Кася, 1,5-метровы хвост хлопчыкам паўлінам неабходны, каб спадабацца дзяўчынкам. Ну, тады добра. Хвост у паўліна, безумоўна, самы прыгожы. Яго нельга не заўважыць. А самы непрыметны хвост ведаеце у каго? Не, раскажы, Лесик. Плоскі хвост лістахвостага геккона адзін у адзін нагадвае сухі ліст. Здорава, ідэальная маскіроўка. У гэтага хваста ёсць яшчэ адна асаблівасць. Калі драпежнік хапае геккона за хвост, жывёла адкідвае яго. І пазней адрошвае новы. Такой здольнасцю валодаюць многія яшчаркі. А ці ведаеце вы, што задзіры кенгуру хвастамі б'юцца? Якія дрэнныя паводзіны. Трэба забраць у кенгуру хвасты. Ні ў якім разе, Кася. Хвост кенгуру неабходны. Пры скачках ён служыць жывёлам рулём. А калі кенгуру спыняецца, апорай. І вытрымлівае, між іншым, нямалую вагу. Так што няхай застаюцца з хвастамі. Ну, добра, дазваляю. А ведаеце, хто выкарыстоўвае хвост як коўдру? Так дакладна робяць лісы. Яшчэ многа хто. Жывёлы, у якіх гэты хвост пухнаты. Правільна, дзяўчынкі. Але зручней усіх у гэтым сэнсе гіганцкаму мурашкаеду. Гэта чаму? Хвост гэтай жывёлы практычна роўны па даўжыні целу, але ў 2 разы шырэй. Ого, не хвост, а цэлы плед. У яго выдатна можна захутацца. Менавіта так мурашкаед і робіць. Кася, якую выдатную тэму ты прапанавала? Хвасты у жывёл такія розныя і цікавыя. Я малайчына, як і заўсёды. Малайчына. Так хвалілася, што на мульцікі забылася. Ой, і нічога не забылася. Якраз хацела сказаць, Лесик, зараз жа ўключы нам з гледачамі цікавы мульцік. Глядзім, сябры. А зараз я прапаную працягнуць тэму хвастоў і пазнаёміцца бліжэй з уладальнікамі прыгожых, пухнатых, паласатых хвастоў. Паласатыя хвасты у многіх коцікаў, але мы з імі добра знаёмыя. Кася, полос на хвостах ёсць многа у каго. Сапраўды, я зараз не пра коцікаў, Кася. А пра каго?
Пра сімпатычных і вельмі цікавых жывёл з паласатымі хвастамі, якіх, між іншым, можна сустрэць у нашых лясах. Зацікавіў Лесік. Давай знаём нас хутчэй. Лесик, ты хочешь сказать, что у нас у Беларуси водятся яноты? Спачатку не вадзіліся. Радзіма янотаў-паласкуноў Паўночная Амерыка. Ого, гэта вельмі далёка. Як же звяркі аказаліся ў Беларусі? Іх завезлі ў 1954 годзе з Азербайджана і выпусцілі на акліматызацыю ў прыпяцкім запаведніку. Як здорово! Янотикам у нас спадабалася? Так, яны распаўсюдзіліся па ўсёй пойме ракі Прыпяць. Там звяркі знайшлі спрыяльныя для пражывання дубовыя, грабавыя і змешаныя лясы з вялікай колькасцю дрэў, у якіх меліся дуплы. Іх жывёлы прыстасоўвалі пад сваё жыллё? Менавіта. А я ведаю, што больш за ўсё падабаецца янотам. Яны вельмі любяць паласкацца ў вадзе. Яшчэ як любяць. Ежу, якую звяркі здабываюць па берагах рэк, азёр ці ў балоце, яны хуценька нясуць да вады і пачынаюць паласкаць. За гэтую звычку яноты і атрымалі назву паласкуны. Правільна, Кася. А яшчэ яноты вельмі добра плаваюць. І гэты занятак таксама ім падабаецца. Ну і таленавітыя янотікі. І плаваюць, і па дрэвах лазяць. А бегаюць яны хутка. Звычайна па зямлі жывёлы перасоўваюцца павольна. Але гуляць з янотамі ў даганялкі я б не раіў. Чаму? Таму што яны могуць развіць хуткасць да 20 кіламетраў за гадзіну. Ого! Выдатныя спартсмены, нічога не скажаш. І такія вясёлыя. Дзякуй за цудоўнае знаёмства, Лесік. Цяпер будзем ведаць, што ў нас можна сустрэць янотаў. Як бы я хацела з адным янотікам пасябраваць. Мы б разам гулялі, мультики глядзелі. Кася, яноты даволі складаныя хатнія гадаванцы. Яны вельмі гарэзлівыя і непаслухмяныя. І могуць нарабіць шкоды. Ой, не, такія сябры мне не падыходзяць. Няхай жывуць у лясах. Правильно. А мультик разом с тобой готовы поглядеть мы и все наши сябры. Выдатна, добрая кампанія. Давайте глядзець. Здорово! І ў мультику хвастатыя гадаванцы. И добраранок у нас атрымаўся хвастаты. Тады працягваем тэму хвастоў. Глядзіце, гэты сімпатычны сабачка вырашыў прагуляцца незвычайным чынам. Ой, глядзіце, ён схапіў сабе за хвост. Гэта не дзіўна. Многія жывёлы жартоўна паюць на ўласныя хвасты. Дзіўна тое, што сабака пайшоў па справах у вельмі недарэчнай позе. Ён так і не адпусціў хвост. Напэўна, гэта нейкая сабачая гімнастыка. Магчыма. Выглядае вельмі смешна. Лесік, ты нас насмяшыў. Я заўсёды стараюся стварыць усім добры настрой. І ў цябе гэта выдатна атрымліваецца. А каб настрой стаў яшчэ лепшым, прапаную паглядзець яшчэ адзін мультик. Давайте глядзець. А зараз... Час развітвацца. О, шкода! Не трэба сумаваць, Кася. Добраранак заканчваецца, але цудоўны летні дзянёк толькі пачынаецца. Правильно! Можна займацца чым заўгодна. Канікулы ж! Сябры, правядзіце сённяшні дзень карысна. Цікава. І самае галоўнае, весела. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Як рассвіце!